Хлопчики, поглядите, вось так? Ой, правей. Ага, вось так. Не-не, я ще криху. Вось так. Выдатна. Ось хай так і буде. Ну і цудоўна. О, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Салют усім. Вы хочаце ведаць, што ў нас сёння за свята? Мы вырашылі адзначыць імяніны. Чые? Ваши сябры. Справа ў тым, што кожны дзень нехта святкуе імяніны. Імёна ўжо на свеце многа. А імяніны гэта і ёсць свята імені. Вось я, напрыклад, Цёма, і ў мяне імяніны будуць 20 кастрычніка. А я Палінка, і ў мяне імяніны 18 студзеня. А сёння свята ў тых дзетак, каго клічуць Георгій, Лілія, Ягор і Зінаіда. Ага. Ёсць такія сярод вас, сябры. Вядома, ёсць. І мы іх шчыра віншуем. А вось вы ведаеце, што кожнае імя нешта абазначае? Не, я не ведаў. Гэта сапраўды вельмі цікава вывучаць значэнні імёнаў. Так, таму прапаную расказаць пра сённяшніх імяніннікаў. І пачнём з імені Георгій. Так. Георгій. Ага. Георгій, значыць, працавіты. Хлопчык з такім іменем вельмі мэтанакіраваны, паважае іншых і робіць усё, каб паважалі яго. У школе Георгій вучыцца добра, Ага. а яшчэ любіць спорт і розныя спаборніцтвы. І асабліва у іх перамагаць. Ну, вядома, гэта ўсе люблять. Таксама Георгію вельмі падабаецца рабіць нешта сваімі рукамі, канструяваць, прыдумваць новыя прылады. Так. О, як табе. Ага, таму часта ён наведвае розныя тэхнічныя гурткі. Ну што, Георгій, падобна на вас? Падобна. У мяне ёсць адзін знаёмы Георгій. Усё як пра яго. А зараз мы раскажем пра прыгожае імя дзяўчынкі Лілія. А я ведаю кветку Лілію. Усё правільна. Імя і абазначае гэту цудоўную духмяную кветку. Для дзяўчынкі добра падыходзіць. А што напісана пра Лілію? Цікава паслухаць. Так, у Лілії заўсёды вытанчаныя манеры і добрыя паводзіны. Так. А яшчэ ў Ліліі цудоўная памяць і фантазія. Таму вучыцца ёй вельмі лёгка. У яе добрыя адзнакі па ўсіх прадметах. А моя знаёмая Лілія мае столькі захапленняў. Яна і на танцы ходзіць, і ў гурток малявання, і ў музычную школу, і на шахматы. Нічога дзіўнага, Ліліі, яны такія. З імянінамі Лілі і Георгій. А яшчэ імяніны сёння святкуюць Ягоры. О! А можна я прачытаю, што значыць гэта імя? Калі ласка, слухаем. Так, Ягор вельмі актыўны хлопчык. Ён заўсёды за справядлівасць. Ну так, просто як адзін мой сябр. Не любіць, калі хлусяць ці крыўдзяць слабых. Ой, добрая якасць. Ягор заўсёды ўмее за сябе пастаяць і з маленства ведае, што такое добра і што такое дрэнна. А яшчэ і дарослым можа гэта растлумачыць. А як Ягоры вучацца? Калі не лянуюцца, то вельмі добра. Аднак ім часам перашкаджаюць іншыя інтарэсы. Напрыклад, камп'ютарныя гульні ці мульцікі. Ну, ад гэтых заняткаў многіх не адарваць. Як вас, хлопчыкі, памятаеце? Памятаем, пра справы ледзь не забыліся з адной гульні. Ну, але ж мы выправіліся. Малайцы! Ну і яшчэ адна імянініца на сёння. Зінаіда. Яе імя значыць клапатлівая. Зіна вельмі гордая дзяўчынка і заўсёды ва ўсім хоча быць першай. Вельмі стараецца, каб так і было. А яшчэ з ёй ніколі не засумуеш. Увесь час нешта вясёлае прыдумвае. Вучыцца Зіначка добра. І вельмі любіць, калі яе хваліць. А хто ж не любіць? Ад пахвалы заўсёды яшчэ болей стараюся. Так і наша імянініца, таму мы хвалім усіх Зінаід. А таксама ўсіх астатніх нашых імяніннікаў: Грыгорыяў, Лідзій, Ягораў. Сябры, а што наконт мяне? А што наконт цябе? Маё імя што абазначае? Ды нічога, няма такога імені ў календары. І калі нешта яно і значыць, то толькі тое, што ты вельмі шумны, калі ідзеш, тупаеш на ўсю акругу. Топ, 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 топ.
Няню Поліну, ну невжо я такі? Невядома, Тёма, ну чаму ты сёння такі нядобры? Таму што яго імя мусіць абазначае злыя ноч. Чому гэта я злы? А чаму я шум? Хлопчыкі, не спрачайцеся. Што пра вас нашы гледачы падумаюць, асабліва імяніннікі? І праўда, прабачце, сябры. Так, прабачце. Вось гэта лепей. Топачка, твайго імя пакуль няма ў календары, але можна яго туды ўнесці. Правда? Ага. Так давайте унясем. Так і зробім. Так, друкуем. Топа, імя самага вясёлага, разумнага мядзведзіка ў свеце. Ён заўсёды прыйдзе на дапамогу сваім сябрам і можа прыдумаць любую гульню. Класна! А яшчэ дапішы, няня Палінка вельмі любіць салодкае. Ага. І гэта праўда. Дапісвай, Любіць салодкае. Усё, гатова. Ой, дзякуй вам, сябры. А ў які дзень будуць мае імяніны? О, а можна сёння? Ну, калі ласка. А чаму вы не? Ура! Цяпер у мяне ёсць імяніны. Як на топавы імяніны пакаштуем каравай. Вось такой вышыні, вось такой шырыні. Каравай, каравай, што захочаш выбірай. Я люблю, вядома, ўсё, ды мультфільмы больш за ўсё. Тады Глядзім! Ой, ну вось і ўсё. Яшчэ раз віншуем нашых імяніннікаў. Георгія, Лілію, Ягора, Зінаіду. І мяне. Вядома, Топачка, і цябе. Жадаем ім усяго найлепшага. Шчасця, здароўя, удачы, радасці, весялосці, смеху, сяброў, мараў, перамог і прыгод. А яшчэ добрай ночы. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.